Візіт прэзідэнта Польшчы Караля Наўроцкага ў Вашынгтон і сустрэча з Дональдам Трампам. Што пра яе трэба ведаць? Урад прапанаваў сваю версію закона аб дапамозе Украіны. У падкаста зроблена ў Польшчы з'явіўся нечаканы канкурэнт. Распавядзем напрыканцы відэа. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вами Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Як вы ведаеце, падкаст «Зроблена ў Польшчы» працягвае існаваць перадусім дзякуючы вашай падтрымцы і падтрымцы нашых дарагіх партнёраў. Таму, калі вам падабаецца тое, што мы робім, і вы хочаце ўзяць удзел у развіцці нашага праекту і разам ствараць круты контент, то, калі ласка, прайдзіце па спасылцы на сервіс Buy Me a Coffee ці Patreon і падтрымайце «Зроблена ў Польшчы». А калі вы выкупіце штомесячную падпіску, то мы з Максом будзем проста безмежна ўдзячныя вам. Дзякую. Кірыл, першая тэма, першы афіцыйны візіт прэзідэнта Караля Наўроцкага за межамі Польшчы. І гэта, зразумела, Вашынгтон, сустрэча з Дональдам Трампам. Распавядзі крыху кантэксту. Чаму ўвогуле першы візіт гэта так важна? Чаму вось мы раней нават распавядалі і гадалі аб тым, куды паляціць прэзідэнт Польшчы? Прывітанне, сябры. Насамрэч, калі у кожнай, здаецца, краіне прыходзіць да ўлады новы лідар, то усе каментатары задаюцца адным вельмі важным пытаннем. Дзе гэты лідар зробіць першы афіцыйны візіт? Чаму гэта важна? Перадусім, гэта паказвае накірунак дзеянняў на міжнароднай арэне новага ўраду ці новага прэзідэнта. У гісторыі Польшчы гэта таксама заўсёды было вельмі важна, і на гэта заўсёды звярталася пільная ўвага. Калі паглядзець гістарычна, бо ў нас все-таки новы прэзідэнт, таму варта зазірнуць у, скажем так, апошнія 35 гадоў, вось які існуе Трэцяя Рэч Паспалітая, то прэзідэнты звычайна дзяліліся на два лагеры. Адныя складалі візіты больш сімвалічныя, і тут варта падкрэсліць асобы першага прэзідэнта, першага сапраўднага прэзідэнта Єрузальськага, мы ўсё ж такі не будзем улічваць, Лех Валенса і таксама Лех Качынскі свае першыя візіты здзейснілі ў Ватыкан, каб падкрэсліць сваю сувязь з традыцыйнымі каштоўнасцямі, а мы ўсе з вамі дакладна ведаем, што Польшча гэта моцна каталіцкая краіна, таму гэта каштоўнасць, канешне ж, вельмі важная для вялікай колькасці польскага грамадства. У той жа час, напрыклад, прэзідэнты Браніслаў Камараўскі і Александр Кваснеўскі свае першыя візіты склалі ў Брюссель. Варта падкрэсліць, што ўсё ж такі на момант, калі прэзідэнтам стаўся Александр Кваснеўскі, гэта быў 95-й год, Польшча яшчэ не была членам Еўрапейскага Саюза, але вельмі хацела стаць. Вось то бок, такім чынам, канешне ж, прэзідэнт падкрэсліваў увагу менавіта гэтага накірунку. З гэтай усёй файнай грамады выдзяляецца Анджэй Дуда. Бо свой першы замежны візіт Анджэй Дуда здзейсніў у Таллін. Нечакана, канешне ж, нечакана. Такім чынам ён хацеў падкрэсліць вось менавіта супрацу, важнасць супрацы ў нашым рэгіёне, вось у гэтым, як гэта кажуць па-польску, всходні фланг НАТО, так, то бок усходні фланг альянсу НАТО. Гэта таксама вельмі важна, і насамрэч я памятаю, што ў той момант многія каментатары ў Польшчы былі сапраўды здзіўленыя вось такім рашэннем спадара прэзідэнта. І, канешне, мы ўжо падышлі да асобы новага прэзідэнта, то бок Караля Наўроцкага. І тут, вось як сказаў Макс, першым візітам быў Вашынгтон. Такім чынам Караль Наўроцкі здзейсніў свае перадвыбарчыя словы, бо пасля Вашынгтону яшчэ Італія і Ватыкан, хаця ў Ватыкане, як мы ведаем, аэрапорту няма, але, канешне, ёсць у Італіі. Дык вось, такім чынам, так, ён абсалютна пацвердзіў тое, што казаў перад выбарамі, і такім чынам указаў адназначна на тое, што прыярытэтам ягонай прэзідэнтуры будзе будова стасункаў са Злучанымі Штатамі Амерыкі, і перадусім, канешне ж, з дзейнай адміністрацыі, то бок з адміністрацыяй прэзідэнта Дональда Трампа. Окей, мы яшчэ пагаворым пра дэталі іх сустрэчы, але давай пакуль што застанавімся на скандале. Як так атрымалася, што Караль Наўроцкі не кантактаваў па гэтай сустрэчы, па гэтай паездцы з МЗС, з Радаславам Сікорскім і яго камандай? Ёсць меркаванне, што нібыта Караль Наўроцкі парваў з нейкай
просто жалезнай традыцыяй, што вось заўсёды павінен быць нехта ад МЗТС падчас вось такіх візітаў. Не, гэта ўжо не першы выпадак у гісторыі сучаснай Польшчы, калі прэзідэнты адмаўляліся ад падтрымкі кагосьці з міністэрства замежных спраў. То бок ніякага вялікага фронту тут ці нейкага парушэння нейкай вялікай традыцыі няма. Але гэта таксама сімптаматычна і я па шчырасці з'яўляюся прыхільнікам меркавання, што супраца павінна быць. Вось тым больш, што больш за ўсё інструментаў уплыву і нейкіх рэальных механізмаў кіравання краінай ці нават проста рэалізацыі нейкіх дамоўленасцяў з іншымі краінамі, яны знаходзяцца ўсе амаль у руках урада, у руках прэм'ера, міністра замежных спраў. Прэзідэнт, канешне ж, і па канстытуцыі, і па сваім статусе з'яўляецца найвышэйшым прадстаўніком краіны. Але ён можа прыйсці, паціснуць руку, усміхнуцца, нешта запрапанаваць, аб нечым дамовіцца, але пасля усе гэтыя рашэнні праходзяць праз урад, бо толькі урад зацвярджае усе гэтыя рашэнні. Я так разумею, што галоўная прэтэнзія зараз Радаслава Сікорскага і ўвогуле яго міністэрства ў тым, што яны дагэтуль не ведаюць, аб чым там шлі размовы, то бок толькі даведаюцца праз гэта праз медыа. Насамрэч ужо ведаюць. Ось я сёння з самай раніцы сачыў за гэтым, але так, гэта мяне непакоіць тое, што адбылося. Бо фактычна Кароль Навроцкі са сваёй камандай паляцелі ў Вашынгтон. Пры гэтым, што цікава, яны апублікавалі, яны здзейснілі так званую кантраляваную уцечку інфармацыі, то бок выпусцілі, выдалі журналістам дакумент, адзін з дакументаў, які канцылярыя прэзідэнта атрымала з МЗТС перад гэтай паездкай. Гэта таксама вельмі, насамрэч, дрэнна. І другая рэч, гэта тое, што звычайна пасля вось такой паездкі канцылярыя перадае у міністэрства замежных спраў так званую нататку, то бок змест таго, аб чым размаўлялі лідары, якія былі прапановы і дамоўленасці, каб МЗТС мог далей гэта апрацоўваць у такім нармальным рабочым рэжыме. Учора ўвесь дзень урад чакаў вось гэтую нататку, якая звычайна высылаецца проста адразу. Пры гэтым, што цікава, учора у Брусэлі адбывалася сустрэча кааліцыі хэнтных, так, то бок вось кааліцыі жадаючых, то бок саюзнікаў Украіны, дзе прысутнічаў Дональд Туск. І нескладана сабе ўявіць сітуацыю, што, напрыклад, нехта з замежных лідараў, ці то Фрідріх Мерц, ці Эммануэль Макрон мог запытаць Дональда Туска: «Шановны гаспадар Дональд, так аб чым там дамовіўся ваш прэзідэнт з Дональдам Трампам? І што ў такім выпадку мог бы адказаць Дональд Туск?» Давялося проста нешта выдумляць з галавы ці чэрпаць інфармацыю з таго, што проста было даступна ў медыях. Так быць проста не павінна. Паўтару проста лозунг Кароля Навроцкага: па-перша, Польска, па-перша, паляцы. Польшча на першае месца. Не споры паміж малым і вялікім палацам, а польскія нацыянальныя інтарэсы. Згода, прынамсі, у галіне бяспекі, у галіне міжнародных стасункаў, асабліва ў сітуацыі, калі Польшча з'яўляецца прыфрантавой дзяржавай, гэта проста неверагодна важна. Гэта падмурак, фундамент сістэмы бяспекі польскай дзяржавы. Окей, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі Кароль Навроцкі, яго каманда і Дональд Туск, яго каманда неяк дамовяцца ў такіх справах, бо нам сапраўды усім гэта важна, гэта наша бяспека, гэта усіх датычыцца. Давай пераходзіць да дэталяў. Кароль Навроцкі прыязджае ў Вашынгтон. Там адразу проста шмат усяго, шмат дэталяў ад таго, як яны павіталіся з Дональдам Трампам, як над іх галовамі пралеталі самалёты ў гонар загінулага польскага пілота. Давай пра гэта ўсё распавядзем. Ты добра звярнуў увагу, вось такія сімвалічныя рэчы увогуле, скажам так, якія карцінкі так застаюцца пасля такіх сустрэч, гэта ў палітыцы насамрэч вельмі важна, бо гэта вельмі добра дзейнічае на грамадскую думку. Дык вось, Каролю Навроцкаму у ЗША зладзілі сапраўды каралеўскі прыём. Па-першае, вось ты добра ўзгадаў, што нават усціск далоні, так, як яны прывіталіся, было бачна, бо Дональд Трамп мае вельмі спецыфічны спосаб вітацца з гасцямі. Ён вельмі моцна сціскае іхнія рукі і цягне да сябе.
Так вось, было бачна, што Карл Наўроцкі не паддаўся. Гэта такой крыху насамрэч дзіцячы садок насамрэч. Вось хлопцы мераюцца сілай. Ну але Дональд Трамп такі, які ён ёсць. Таксама, што важна, Белы дом запрасіў дэлегацыю Польшчы, то бок Караля Наўроцкага з усёй ягонай камандай у так званы Блэйд Хаус. Гэта дом, які знаходзіцца на другім баку вуліцы ад Белага дома, з'яўляецца часткай афіцыяльнай рэзідэнцыі Белага дома, так, і звычайна дазваляецца ці перадаецца у якасці, можна сказаць, гатэляў дарагім гасцям. Ось. І на гэтым будынку нават быў вывешаны польскі сцяг. Гэта таксама такія вельмі важныя сімвалы, якія падкрэсліваюць стасунак амерыканскай адміністрацыі да адміністрацыі польскага прэзідэнта. Вось таксама пралёт самалётаў. Дарэчы, як высвятляецца, Дональд Трамп відавочна вельмі любіць такія гульні, такія хлопчыкавыя крыху, прадэманстраваць, скажем так, сілу. Ну і, канешне ж, гэта было яшчэ і ў гонар Мацея Карковяна, так, які загінуў крыху больш за тыдзень таму падчас жудаснай катастрофы у Радаме. Што яшчэ звярнула ўвагу? У СМІ на гэты конт уже пісалі значна менш, але я так стараюся сачыць не толькі за тым, што ёсць у СМІ, але таксама ў соцсетках, напрыклад, родных журналістаў, якія там працуюць у ЗША. Карл Наўроцкі з візітам прыехаў таксама і на арлінгтонскія могілкі. Звычайна, гэта даволі сціплая цырымонія, урачыстасць, але не ў гэтым выпадку. Там была і ганаровая варта, і ўвогуле гэта ўсё было зроблена з такой, насамрэч, помпай. Усё гэта паказвае нам, перадусім, стасунак асабіста Дональда Трампа да Карля Наўроцкага. І гэта вельмі важна. Калі была пару тыдняў таму сустрэча еўрапейскіх лідараў з Дональдом Трампам, то ў той момант вельмі шмат казалася пра прэзідэнта Фінляндыі, які шмат сілаў уклаў у тое, каб збудаваць асабістыя рэляцыі, асабістыя стасункі з амерыканскім прэзідэнтам. І тут таксама мы бачым прыкладна тое ж самае. Відавочна, паміж Дональдам Трампам і Карлем Наўроцкім ёсць пэўная так званая хімія. То бок у яго цёплы стасунак да польскага прэзідэнта. Яно не дзіўна, бо Карл Наўроцкі па сваіх поглядах, ён вельмі блізкі да Дональда Трампа. Тут і гаворка пра стасунак да Украіны, бо Дональд Трамп усё ж такі, як мы ведаем, даволі скептычны чалавек ў гэтым пытанні. І, канешне ж, агулам, калі гаворка пра кансерватыўныя каштоўнасці. І, дарэчы, Дональд Трамп падчас сустрэчы ў Белым доме ў авальным кабінеце падкрэсліў, што ён вельмі рады, што падчас прэзідэнцкіх выбараў у Польшчы ён вырашыўся ўсё ж такі адкрыта падтрымаць Карля Наўроцкага. І нават здрадзіў, што адзін з ягоных блізкіх дарадцаў вельмі намаўляў яго на такую падтрымку, і ён рады са свайго боку, што ён вырашыўся так зрабіць. Што гэта можа азначаць? Гэта можа азначаць, што у стасункаў Карля Наўроцкага і Трампа ёсць вялікі патэнцыял. І цяпер усе карты ў руках канцылярыі прэзідэнта, як яны змогуць гэта выкарыстаць, і ці яны змогуць адсунуць на бок унутрыпалітычныя польскія споры і пачаць усё ж такі супрацоўнічаць з урадам, бо гэта важна, каб перакаваць гэты патэнцыял у нейкія важныя для Польшчы вырашэнні. Дарэчы, пра некаторыя з іх там таксама гаворка ішла. Зараз мы пра гэта, думаю, таксама паговорым. Каб проста падсумаваць, мне падаецца, што тут важныя дзве рэчы, чаму у стасункаў адносінаў Карля Наўроцкага і Дональда Трампа ёсць вялікая будучыня. Першае, яны рэальна вельмі падобныя па вайбу, яны такія вялікія мужыкі, якім падабаецца сіла, традыцыйныя каштоўнасці, і гэта ўсё. Прабач, я пераб'ю, ёсць такое вельмі добрае слова мачызм. Другое, сапраўды Дональд Трамп паставіў на Карля Наўроцкага ў прэзідэнцкай гонцы. І я думаю, што гэта для яго проста повод для вялікай гордасці, што ён усё правільна зрабіў, ён маладзец, гэта яшчэ раз падкрэсліў, які ён класны, выдатны прэзідэнт. Таму я думаю, што ён будзе і далей ставіць на Карля Наўроцкага. Тым больш, што сам Карл Наўроцкі таксама вельмі так добра ставіцца. Яны, нават калі яны пажымалі аднаму рукі, было бачна, як яны улыбаюцца, пасміхаюцца, аб нечым так вельмі бодра размаўляюць. То бок, яны злавіліся. Таму сапраўды вялікая будучыня. Але давай пагаворым, ці перакладзецца гэта на нейкія рэальныя
дзеянні, бо там уже можна знайсці пэўныя супярэчнасці. Ну, конечно ж, галоўнае, на што чаго чакала польскае грамадства, гэта пацвярджэнне важнасці з боку Амерыкі, Польшчы, як краіны для амерыканскай дзяржавы. Так? Гэта не наступіла. Так, бо Дональд Трамп выказаўся наконт прысутнасці амерыканскіх войскаў у Польшчы. Ён сказаў, што не будзе змяншаць, не мае намеру змяншаць колькасць жаўнераў амерыканскіх у Польшчы, і нават, калі гэта будзе патрэбна, гатовы гэтую колькасць павялічыць. Ну, там быццам бы ён Конечно. сказаў, калі палякі захочуць, то можам і павялічыць. Конечно ж. Дональд Трамп знакаміты тым, што сёння ён кажа адно, заўтра ён можа казаць зусім іншае, але ўсё ж такі вартасць такой дэкларацыі, яна сапраўды вельмі вялікая. Нават калі гэта не запісана на паперы, але ўсё ж такі такая думка ў галаве Дональда Трампа прысутнічае. Галоўная задача польскіх дыпламатаў, польскіх палітыкаў гэтую думку ў галаве спадара Дональда Трампа утрымліваць увесь час. І падкрэсліваць, што гэта сапраўды вельмі важна, каб Дональд Трамп сам верыў у тое, што гэта важна для яго. Вось гэта, насамрэч, амаль што галоўная рэч. Адзінае, што на што я звярнуў яшчэ ўвагу, падчас сустрэчаў з папярэднімі прэзідэнтамі США, заўсёды польскія дыпламаты намагаліся пачуць менавіта вось выраз наконт 5-го артыкула НАТО. Тут гэтага не было. Але ўсё ж такі пацвярджэнне таго, што амерыканскія войскі будуць увесь час прысутнічаць, мы пачулі. І гэта сапраўды вельмі важна, можна сказаць, нават найважнейшае. Але там літаральна на наступны дзень з'явіцца інфармацыя аб тым, што быццам бы ЗША скарачае фінансаванне праграмаў вось ва ўсходніх краінах НАТО. Ну, ось тут ёсць пытанне. Канечне, наколькі я чытаў, там гаворка не ідзе пра Польшчу, перадусім гэта краіны Балтыі. То бок Літва, Латвія і Эстонія. Ось. І, канечне ж, аслабленне падтрымкі гэтых краін можа згуляць вельмі злы жарт увогуле з усім нашым рэгіёнам. Бо мы все дасканала разумеем, што калі наш неадэкватны сусед вырашыць, скажем так, пашыраць сваю неадэкватную дзейнасць у нашым рэгіёне, то краіны Балтыі, на жаль, гэта проста, хутчэй за ўсё, будзе адна з першых мэтаў. Што таксама варта падкрэсліць, перад першай паездкай за мяжу Карэль Навроцкі ўжо таксама сустракаў гасцей у Польшчы. Некалькі дзён перад паездкай у Варшаву прыязджалі лідары краін Балтыі, і таксама прэм'ерка Даніі. Ось, то бок, вядома, краіны вось гэтага балтыйскага рэгіёну. Пра што там ішла гаворка, скажем так, там не до канца зразумела, конечно, там гаворка ішла пра справы бяспекі і супрацу, але я думаю, што вось гэта пытанне і вельмі верагодна, што таксама лідары краін Балтыі хацелі проста нешта таксама і перадаць Дональду Трампу, ведаючы, што Карэль Навроцкі праз пару дзён будзе з ім сустракацца. Відавочна, мэтай Карэля Навроцкага была прывесці ў ЗША такую быццам бы агульную пазіцыю рэгіёна, у тым ліку не толькі Польшчы. Вось што вось яшчэ і краіны Балтыі ёсць, яны кажуць вось што. Але па дзеяннях выглядае, што не вельмі спрацавала. Але вось так, вось гэта вось адна рэч, па якой на жаль, відавочна, нешта пайшло не так. Так, і то бок Дональд Трамп не асабліва звярнуў на гэту увагу. Ці там ягоная адміністрацыя. Паглядзім, конечно, што будзе далей, бо, як я ўжо вось што казаў, што Дональд Трамп любіць змяняць свае рашэнні са дня на дзень, і, магчыма, з гэтым атрымаецца нешта зрабіць. Окей, другая важная справа, наколькі я разумею, гэта запрашэнне Польшчы і у твары Карэля Навроцкага на форум G20 у Маямі ў наступным годзе. Чаму гэта так важна? Так, Дональд Трамп афіцыйна запрасіў Карэля Навроцкага на саміт, які адбудзецца на Фларыдзе ў 26-м годзе. Важна гэта таму, што гэта адзін з найвялікшых форумаў міжнародных на свеце. Так, то бок 20 найвялікшых эканомік свету, а Польшча ў гэтым годзе, як мы з тобой таксама казалі ў нашым падкасце, увайшла у гэтае, скажем так, віп-кола краін. Гэта, канечне, вельмі крута і вельмі сімвалічна. Адзінае, што калі там паедзе проста Карэль Навроцкі,
то асаблівых вынікаў з гэтага не будзе. Бо гэты форум ён не толькі пра бяспеку, ён вельмі моцна пра эканоміку. Ось там ёсць нагода сустрэцца з не толькі лідарамі, але і, напрыклад, міністрамі адпаведнымі з патэнцыйна вялікшых краін свету. І тут я ўсё ж такі вельмі спадзяюся, што да гэтага моманту вялікі малы палац ўсё ж такі перастануць мерацца сваімі мандатамі і нарэшце пачнуць супрацоўнічаць. І што акрамя Караля Наўроцкага туды паедзе, нават калі не Дональд Туск, то, напрыклад, адпаведныя міністры, міністр замежных спраў, міністр фінансаў, ці там нехта яшчэ. Бо толькі ў такім выпадку гэтая паездка, гэтая сустрэча прынясе нейкі намацальны плён для польскай дзяржавы. Мне з'явіўся ці дрэнны жарт, ці дрэнны прагноз, не ведаю. Магчыма, канешне, паедуць, бо гэта ўжо будзе ўрад аб'яднанай правіцы пасля датэрміновых выбараў. Хто ведае? Усё вельмі магчыма, так, бо я і надалей бачу, што ўсё ж такі ёсць вельмі вялікая верагоднасць, што выбары адбудуцца нашмат раней, чым у 27 годзе. Зараз будзем пераходзіць да вынікаў і ацэнак гэтай паездкі. Апошняе, што за вялікі праект, пра які казалі на прэс-канферэнцыі Трамп і Наўроцкі? Ён датычыўся менавіта вось ваеннай сферы. Насамрэч, ніхто не ведае, што канкрэтна. Ось. Але Дональд Трамп абмолвіўся аб тым, што яны абмяркоўвалі вось нейкі вялікі праект. Дональд Трамп любіць усё вялікае, ўсё грэйт і гэтак далей, вядома. Ось, чалавек з вялікім эга. Пра што можа быць гаворка? Я думаю, што вельмі верагодна, што выцеруць пыл са старой прапановы, якую яшчэ 10 амаль што гадоў таму, там крыху менш, запрапанаваў Анджэй Дуда. Будову ў Польшчы вялікай вайсковай базы, якая будзе называцца Порт Трамп. Дональд Трамп, хутчэй за ўсё, вельмі полюбіў бы такую назву. Я думаю, што гэта грэе ягоная сэрцайка. Вось я думаю, што гаворка можа ісці пра нешта такое. Але ці яно так, час пакажа. Трэба чакаць на нейкія больш-менш афіцыйныя заявы, ці ўцечкі, прынамсі, з адміністрацыі. Окей, давай коротка падводзіць вынікі ўсё ж такі. Паездка насычаная, шмат сімвалаў, шмат быццам бы рашэнняў. Ці добрая яна была? Ці дрэнная? Агулам, калі падлічыць усе аспекты, я лічу гэтую паездку вельмі добрай. А калі гаворка менавіта пра іміджавы аспект, то гэта проста трыумф Караля Наўроцкага. Бо чалавек без палітычнага досведу даў рады. Ось. А паездка ў Белы дом дакладна не належыць да вельмі лёгкіх. Таксама варта падкрэсліць, менавіта ў гэтым пункце, такі падпункцік, ангельская мова. Не ўсё, канешне ж, ідэальна, але ці мы чакаем ад нашых лідараў, што яны будуць размаўляць з нью-йоркскім акцэнтам? Мне здаецца, што не. Галоўнае, каб размова была перадусім камунікатыўная і лідары сябе разумелі. Ці там будзе больш выразны акцэнт, ці менш, гэта не важна. Бо проста я бачу вельмі шмат розных вельмі крытычных заяваў пра ўзровень ангельскай мовы гаспадара прэзідэнта. На мой погляд, З таго, што я чуў, нават сэнсавы былі пэўныя моманты, калі можна было зразумець, што Караль Наўроцкі меў на ўвазе, але то бок. Я не ўсё слухаў, прызнаю, але я слухаў некалькі кавалачкаў. Так, месцы ён памыліў маёра і мэра у вымове, там было яшчэ нешта. Агулам шчыра, ён здаў экзамен, падцягне з часам гэта ўзровень. Я думаю, што ў ягонай камандзе ёсць людзі, якія гэтым зоймуцца, тым больш, што ў Караля Наўроцкага эга не меншае за Дональда Трампа, і я думаю, што ён таксама захоча проста ад сябе гэта вось падцягнуць. І да таго ж, он дакладна хваляваўся. А мы, як замежнікі, добра разумеем, што калі хвалюешся, дакладна ўсё забываеш і прападае. Таму добра. Я ведаю па сабе. Я калі вельмі моцна хвалююся, я магу замест польскай па-беларуску пачаць размаўляць. Мне аднойчы гэта нават у працы здарылася. Калі мы перайдзем ад іміджавых пытанняў да практычных, што Польшча намацальна будзе мець з гэтага, то тут ужо ўсё крыху горш. Бо вось менавіта праз тое, што няма сціслай супрацы і нейкай сінхранізацыі дзеянняў паміж урадам і прэзідэнтам, на дадзены момант цяжка сказаць пра нешта вельмі канкрэтнае. Акрамя што, вось заявы Дональда Трампа пра амерыканскія войскі у Польшчы.
Таму я проста вельмі разлічваю на тое, што з абодвух бакоў знойдуцца нарэшце сілы, каб вось больш сцісла з сабой кантактаваць і каб не было такіх сітуацый, што вельмі важная нататка ад прэзідэнта ўраду трапляе толькі праз суткі. Так быць проста не павінна. Пры гэтым, дарэчы, якраз падчас візіта Караля Наўроцкага ў Вашынгтон у ЗША быў і Радзіслаў Сікорскі. І ён сустракаўся з дзяржсакратаром Марко Рубіо і сустракаўся з спецвысланнікам Дональда Трампа па ўкраіне Кіфам Келаганом. Гэта вельмі важная персона, конечно, дзяржсакратар, вельмі важная персона, безумоўна. Кантакты паміж урадам і гэтая адміністрацыя таксама ёсць. І Марко Рубіо у сваіх твітах ці заявах таксама вельмі цёпла выказваўся пра Радзіслава Сікорскага. Пра візіт Караля Наўроцкага да Дональда Трампа паразмаўлялі. Пераходзім да наступнай тэмы. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Больш блізкая і гарачая, як я б сказаў, тэма — гэта праект урада аб дапамозе ўкраіне. Бо было вета Караля Наўроцкага, быў праект урада, было вета Караля Наўроцкага, потым былі ўсе ў шоку, што гэта вета і што рабіць. Будзе там шмат тысячаў ці нават мільён грамадзянаў Украіны ў Польшчы без афіцыйнага статуса, незразумела, хто будзе працаваць, незразумела, як будуць атрымліваць дапамогу людзі. І ўвогуле Караль Наўроцкі прапанаваў падоўжыць тэрмін атрымання польскага грамадзянства для замежнікаў на 7 гадоў. Карацей, было незразумела, страшна, мы трымалі кцюкі, ты раздаваў пазітыў, але... Стараўся, прынамсі. Стараўся, але... Вось мы даведаліся, што з'явіўся праект урадавы, зноў, у адказ на прапанову Караля Наўроцкага. Давай распавядзем, што там, бо падаецца, што гэта нешта, з чым хутчэй за ўсё мы будзем жыць далей. Нарэшце урад унёс свой законапраект, які вось рэгулюе комплексна гэтую сітуацыю з мігрантамі. Канечне, перадусім гаворка ідзе пра дапамогу ўкраіне і украінскім грамадзянам, але, канечне, гэта тычыцца адразу і беларусаў. Бо мы, як заўсёды, едем пры чампам. Так вось, першае, і тут проста вось добрая навіна для ўсіх, урад праігнараваў прапанову прэзідэнта Караля Наўроцкага аб падоўжанні тэрміну, які неабходны для таго, каб падавацца на польскае грамадзянства. Яны ўвогуле не звярнулі на гэту ўвагу, і гаворкі пра гэта ў тэксце законапраекту ўвогуле няма. Так, гэта пакуль што законапраект. Перад ім легіслацыйная сцежка. То бок, ён пройдзе этап абмеркавання. І, дарэчы, тут проста заахвочваю усіх наших глядачоў-глядачак. На старонцы Сейму ёсць магчымасць выслаць сваё меркаванне наконт прапановы, якую ўнёс Караль Наўроцкі. Так, вось наконт грамадзянства. Кожны можа гэта зрабіць, кожны можа гэта напісаць. Яны адправіць у Сейм, і яны ўсе там нейкім чынам, прынамсі, неяк разглядаюцца. Варта зрабіць, я таксама гэта раблю. Вяртаючыся да тэмы. Так, гэта законапраект. Ён патрапіць у Сейм. У Сейме могуць быць зробленыя таксама праўкі. Пасля ён трапіць у Сенат, дзе таксама могуць быць праўкі. І апошняе, ён патрапіць на стол спадара прэзідэнта Караля Наўроцкага. І тут будзе пытанне, ці ён гэты закон падпіша, ці ён яго не падпіша. І, напрыклад, можа накласці вета, сказаўшы, што вось няма тут пункта пра 10 гадоў да грамадзянства, таму ідзіце сабе, гуляйце далей. Прынесіце нешта новае. Паглядзім, як яно будзе выглядаць. Тут, скажем так, ніхто не ў сілах і не ў стане прадбачыць тое, што зробіць спадар прэзідэнт. Таму па гэтым пункце паглядзім. Але, прынамсі, на дадзены момант інфармацыя добрая. І, як я казаў у папярэдніх нашых выпусках, я не бачу магчымасці, каб гэты ўрад і гэты Сейм падтрымалі такую прапанову. Хіба што будуць проста вельмі моцна прыціснутыя да сцяны нейкім чынам, і толькі ў такім выпадку. Але, насамрэч, я скептычна гляджу на магчымасць прыняцця гэтай прапановы. Але слухай, базава мне хочацца проста сказаць, што я з табой пагаджаюся і веру ў твоі словы, хачу, каб так і было. Але вось глядзі, гэта законапраект, які важны для падтрымкі Украіны.
мы ўжо казалі, падтрымка грамадзянаў, мігрантаў, бежанак, старлінкаў і гэтак далей. Арабінкі так. Напрыклад, Карэль Навроцкі кажа: «Усё добра, у такім выглядзе падпісваю, але толькі каб там было 10 гадоў». Ці не пойдзе ўрад на такую вось здзелку, дамову? Ну і вось тут вось тое, пра што я казаў хвіліну таму, хіба што ўрад будзе вельмі моцна прыціснуты да сцяны. Тут ужо гаворка ідзе пра тое, як яны змогуць дамаўляцца за прэзідэнцкай адміністрацыяй. Бо ў палітыцы вельмі часта і трэба проста шукаць кампрамісаў, так? І, магчыма, яны могуць дамовіцца таксама, што спадар прэзідэнт, вы адмаўляецеся ад вось гэтай сваёй прапановы, а ўзамен мы падтрымаем нешта вашае. Так у палітыцы робіцца і павінна, насамрэч, рабіцца ўвесь час. Бо калі упёрціся рагамі, то нічога насамрэч не дасягне. Я просто баюся, што будзе крыху наадварот, што Карэль Навроцкі скажа: «Падпісваю ваша, толькі дабаўляйце пра 10 гадоў». Але ладно. Калі ты чакаеш ад мяне, што я зараз выцягну адкульсьці тут шкляную кулю ці карты Таро, вось, і змагу прадказаць, што будзе, то, на жаль, такой магчымасці няма. Але я хутчэй пра тое, што ты кажаш пра гэта как пра прыцісненне да сцяны. Вось мне падаецца, што проста як быццам бы гэта адзін са сцэнароў такіх, прычым не самых быццам бы неверагодных. Але гэта маё меркаванне. Не, ён не самы неверагодны. Ён не самы неверагодны, верагоднасць далёка не нулявая, але я раблю большую стаўку на тое, што нейкім чынам дамовіцца, ўсё ж таки гэта прапанова не пройдзе. Бо жаданне з боку ўраду, каб падтрымаць такую прапанову, проста не бачна. Яго няма. Яны другі раз ужо ігнаруюць гэтую ідэю. Ну, па шчырасці ўвогуле незразумела, наколькі яно важнае для абодвух бакоў, па шчырасці. У мяне ўвогуле ёсць такая тэорыя. Ці матэматычна, вось я апошнімі днямі, так пасля вось нашай сустрэчы ў суботу, бо мы на гэтую тэму там размаўлялі, і я ўвесь час пракручваў гэта ў галаве, і вось увесь час думаю пра тое, што яны увесь час чапляюцца толькі да аднаго пункта з параграфа пра грамадзянства. Толькі адзін пункт. У мяне ёсць такое адчуванне, што магчыма, гэта проста нейкая спроба, ведаеш, парадаваць гэтую найбольш ксенафабічную частку польскага грамадства, якая насамрэч асабліва не разбіраецца ў юрыдычных тонкасцях. Вось, але ім пакажуць, што глядзіце, не 3 гады, а 10. Окей, все спакойна, усе пайшлі па хатах. Добра. Пры гэтым, калі мы падлічым сцежку па гэтым пункце ў параграфе, сцежку атрымання грамадзянства, 5 гадоў ты жывеш толькі ў моманце, калі ты пражыў 5 гадоў, ты можаш падаць дакументы на карту рэзідэнта. Разгляданне справы па карце рэзідэнта, гэта год мінімум, мы ж разумеем. А вельмі верагодна, што будзе і 1,5, ось, ці нават больш, залежыць яшчэ ад воеводства, не? Толькі пасля таго, як ты атрымаў рашэнне па карце рэзідэнта, пачынаецца адлічэнне вось гэтых 3 гадоў. Так? То бок 5 гадоў, плюс бюракратычная працэдура, плюс яшчэ 3 гады, і гэта ўжо прынамсі 9. Ось, а пасля яшчэ атрыманне грамадзянства. Уся гэтая сцежка па часе займае прыкладна столькі ж часу, так, як і вось той апошні пункт у гэтым жа параграфе, пра які я казаў падчас сустрэчы. То бок 10 гадоў жыцця ў Польшчы. Ось, то бок, насамрэч, не асабліва нешта змяняецца. Ось, калі не будуць кранацца гэтага апошняга пункта, магчыма, паўгады даўжэй. Але гэта ўсё ж такі не крытычна, і гэта не тое, каб раптам 20 гадоў трэба было чакаць грамадзянства. Не, то бок, магчыма, гэта такая лёгкая перамога, быццам бы нічога і не мяняючы. Перамога є ў кантэксце таго, што гэта перамога для Наўроцкага, быццам бы. Ён пакажа, што вось ён такі антымігранцкі, па-перша, польска, па-перша, паляцы, але в рэальнасці гэта не вельмі нешта зменіць для мігрантаў. Ну, окей. Ведаеш, у мяне ёсць такое адчуванне, бо сапраўды сімптаматычна, бо увесь час гаворка ідзе пра адзін гэты пункт. А у мяне ёсць такое адчуванне, але я не знайшоў пацвярджэння нідзе. Зразумела. Магчыма, што ў нейкіх унутраных даследаваннях партыям выходзіць, што вось, магчыма, такім чынам можна неяк пагасіць гэтыя антымігранцкія настроі, што вось так мы зрабілі парадачак, глядзіся, ніхто ўжо за 3 гады грамадзянства не атрымоўвае. І, магчыма, гэта нейкім чынам там можа пазітыўна паўплываць. Па шчырасці, мне прыемна было б думаць, што яны сапраўды пякуцца пра стаўленне да мігрантаў, але мне падаецца, што гэта проста нейкія танныя палітычныя балы. Але пабачым. Згадай сабе нашы выпускі прыкладна 1,5 месяца таму.
дзе мы казалі пра тое, што відныя палітыкі права і справядлівасці пачалі казаць, што Польшчы мігранты патрэбныя. Ну, але Так, слухай, то бок неяк пачалі і скончылі, па шчырасці. пачалі і скончылі, бо, скажем так, быў канцэрт Макса Каржа, быў, ну, такі момант, калі вось нейкія пачаткі нейкіх Мгм. пазітыўных тэндэнцый былі проста зрэзаныя на карню. Бо наратыў у грамадстве адразу змяніўся на вельмі моцна негатыўны. Пасля гэтага былі яшчэ некалькі сітуацый, якія вельмі моцна разляцеліся, асабліва ў правым электараце. Варта ўзгадаць тут справу з украінскім журналістам, які жыве ў Польшчы і мае польскае грамадзянства, які назваў недобрым словам Караля Наўроцкага, так, за што ўжо страціў працу, і вось пасля ягоных словаў пайшлі размовы пра тое, што трэба ўвогуле пазбаўляць грамадзянства цяпер. Ну, Ось, то бок здарылася некалькі такіх рэчаў, які паўплывалі негатыўна, але ўсё ж таки я разумею, што з правага боку у правым лагеры палітыкаў хапае разумных і разважлівых людзей, якія дасканала разумеюць. Трэба, скажем так, шукаць пэўныя межы і, прынамсі, ў нейкі момант не дапусціць, каб гэтая вось істэрыя так выйшла цалкам ужо з-пад кантролю. Дарэчы, ось ты чуў апошнім часам нешта пра рух убраны граніц, пра патрулі абыватэльскія? Два нічога. месяцы таму уся Польшча гудзела. Ось, дзе яна цяпер? Слухай, окей, рубрика «Макс Корч» і «Дайце нам грамадзянства» скончваецца. Давай паразмаўляем пра 800+. Падаецца, што гэта першая такая тэма вось гэтых зменаў і самая быццам бы важная ў такім польскім дыскурсе. Што там прапануе ўрад? 800+ будзе выплачвацца іншаземцам пры ўмове, што яны працуюць і плацяць узносы ў ЗОС ад зарплаты не меншай за 75% ад мінімальнай, здаецца. Ось. То бок чалавек павінен працаваць і такім чынам будзе атрымоўваць. Ну, скажем так, пры гэтым, вось, што варта падкрэсліць, застаюцца ільготы для там розных груп грамадзян, там людзі з інваліднасцю, які ўдзельнічаюць і праграмах інтэграцыі, і яшчэ там некалькі. Ось, я скажу так, я чытаў страшчэння, так, то бок вось у мяне яшчэ не было часу, каб сесці і пачытаць нармальна законапраекты, вось, каб сваімі вачыма ацэніць, што там напісана. Ось, але я вельмі спадзяюся, што ўсё ж таки не будзе такіх сітуацый, дзе вось што важна, ці патрэбна, каб была чёмнасць, каб увесь час чалавек працаваў. Ці не будзе так, што як толькі чалавек страціў працу, то адразу траціць, напрыклад, магчымасць атрымання 800+. Бо ў такім выпадку гэта можа прывесці таксама да паталагічных сітуацый. Бо, напрыклад, нейкі працадаўца не вельмі часны, скажем так, не вельмі добры працадаўца, можа нават проста шантажаваць сваіх працаўнікоў, так, напрыклад, нейкую маці дзяцей, якая працуе, там, напрыклад, недзе там на складзе ці ў нейкай краме, што вось я зараз цябе звольню, і ты нават страціш 800+ на сваіх дзяцей. Так, ці чалавек не атрымае падвышкі, так, заработнай платы праз тое, што ты ўжо і так атрымоўваеш 800+. Глядзі, а то мы цябе звольнім. Ось, гэта ўсё, на гэта ўсё варта звяртаць увагу. І, дарэчы, таксама вось заахвочваю тых з нашых гледачоў і глядачак, якія любяць пачытаць юрыдычныя дакументы. Я люблю. Галоўнае, каб час на гэта быў. Можаце таксама зайсці на старонку Сейма, пачытаць гэты законапраект і таксама даслаць свае заўвагі. Вось, напрыклад, па пункце датычным сацыяльнай дапамогі, з якой могуць карыстацца мігранты ў Польшчы. Окей, нешта яшчэ важнае, што з гэтага закона трэба ведаць? Ну, важна, ёсць яшчэ парачка пунктаў, якія вось такія, на жаль, крыху негатыўныя, бо адмяняюцца тэрміны разглядання спраў па пытаннях міжнароднай абароны. Ось, і таксама няма вяртання да акрэсленых тэрмінаў разглядання спраў па легалізацыі побыту. Ось, то бок, на жаль, няма на дадзены момант нейкай надзеі на тое, што справы будуць разглядацца хутчэй, а справы па міжнароднай абароне будуць разглядацца нават даўжэй. Ось, гэта праз тое, што вялікая аграменная колькасць грамадзян Украіны пачала таксама падаваць дакументы на міжнародную абарону.
Вось то бок ужынды просто не даюць рады. Няма рэсурсаў на тое, каб трымацца тэрмінаў, якія ў законах. Было б, канешне, файна, ну, чисто так, вбрасываю якасці ідэі, павялічыць рэсурсы на працу такіх ужондаў, а не падаўжаць тэрміны ці рабіць іх неакрэслёнымі. Ну, але гэта проста ідэя. Магчыма, некаму спатрэбіцца. Окей, то бок базава, наколькі я разумею, хутчэй змены, якія прапануе ўрад, яны быццам бы хутчэй пазітыўныя. Ці не? Ну, не то, как не, я бы не назвал их позитивные, я бы назвал, окреслил их словом больше нейтральные. Так, то бок нічога дрэннага для вялікай колькасці людзей асабліва не будзе насамрэч. Ось. Бо абсолютна большасць мігрантаў працуе, ось, то бок яны як атрымоўвалі 800+, так і будуць атрымоўваць 800+. Вось тое, што ёсць людзі, якія, напрыклад, сацыялам карысталіся злонаўмысна, ось такія людзі, канешне ж, ёсць. Ось, і ёсць яны сярод кожнага народа. Я таксама ось зараз знаходжуся ў Великабрытаніі, і я ведаю тут палякаў, якія цягнуць з брытанскага сацыяла ўсё, што можна. Ось, і змагацца з гэтым трэба, і трэба, скажем так, наводзіць парадачак ось у такіх бюрократычных пытаннях. Абсолютна большасць людзей ніякіх зменаў не адчуе. Пункта пра грамадзянства няма, і на дадзены момант гэта можна лічыць ось такім тактычнай перамогай, скажем так. Ось, не стратэгічнай, а менавіта тактычнай. Але ёсць ось невялікі мінус, што, ну, як чакалі доўга, так і будзем чакаць доўга разглядання якіх-колек спраў у міграцыйных ужындах. Ну і 800+, з таго, што ты казаў, што калі чалавек страчвае працу, наколькі я чытаў, я не юрыст, зразумела, што там ёсць нюансы, што калі чалавек нават страчвае працу, але там цягам пэўнага моманту тыпу там адразу пачынае шукаць там і мае на гэты пэўны час, калі 800+ працягвае выплачваць. То бок вось я менавіта гэтага, на жаль, не бачу, але вось таго, што ты кажаш, што гэта выглядае прыкладна так, як з медычнай страхоўкай. Так, па інабзэча. Вось калі, бо чалавек, калі страчвае працу, то ён не адразу страчвае магчымасць карыстацца медычнымі паслугамі. Вельмі верагодна, што тут будзе вось прыкладна такі самы падыход. Ну і падкрэслю, што гэта праект закона, які яшчэ будзе у Сейме, у Сенаце, то бок будуць змены. Мы дакладна будзем за гэтым сачыць, і як толькі ўжо будзе нейкая, скажем так, акрэсленая трэшч, то бок змест гэтага дакументу, калі ўжо будзе вядома, што і як дакладна будзе, то, канешне ж, мы гэта таксама распавядзем у нашым падкасці. І апошняя, вельмі кароткая тэма, я б сказал, забаўляльная. На пачатку мы сказалі, што у нас у падкаст «Зроблена ў Польшчы» з'яўляецца моцны канкурэнт. І гэта, як нечакана, сам Анджэй Дуда. Ён знайшоў працу. Кірыл, распавядай. Спадару Анджэю было вельмі смутна на безрабочу, так, і гэты статус яго не задавольваў, і вось Кшыштоф Станоўскі пару дзён таму, скажем так, просто абвесціў бомбу. Так, Анджэй Дуда будзе весці падкаст у канале Zero. Наколькі я разумею, 16 серый ўжо записываецца. Ось, то бок сапраўдная моцная канкурэнцыя. Дарэчы, магчыма, гэта нагода для нас, каб напісаць Анджэю Дудзе, ці не хацелі б вы толькі потым зрабіць нейкую калабу. Гэта было б вельмі цікава. Канешне ж, меркаванне, насамрэч, вельмі рознае. Конечно, вельмі шмат зларадства. Ось, бо Анджэй Дуда, чалавек малады, бо яму 50 там, з невялікім кавалачком, былы прэзідэнт, які быў прэзідэнтам 10 гадоў. Чалавек таксама з вельмі вялікімі амбіцыямі, таксама з вялікім эга. Увесь час, апошні год прыкладна, ішлі, скажем так, розныя, былі ўцечкі інфармацыі з кулуараў, што Анджэй Дуда шукае сабе нейкага месца, што ён нібыта спрабаваў дамовіцца неяк, каб патрапіць у міжнародны алімпійскі камітэт. Вось, ці ў нейкія натаўскія структуры, гэта таксама ішла гаворка. Напрыканцы, ўжо ў апошнія там тыдні кампанію, не кампаніі, сваёй прэзідэнтуры, ўжо калі было вядома, хто будзе наступным прэзідэнтам, то Анджэй Дуда
эфектна махаў ручкай усім навокал і крычаў просто, што вось я, калі ласка, не забывайцеся, што я такі. Ну і я яго крыху разумею, бо пасля таго, як 10 гадоў ты просто ў цэнтры ўвагі, вось, і усе вочы накіраваныя на цябе, то вельмі цяжка пагадзіцца з тым, што ты нікому не патрэбны. А так яно выглядае. Вось, права і справядлівасць увогуле ніякім чынам не зацікаўленыя ў асобе Анджэя Дуды. У іх ёсць новы кумір, Караль Наўродскі. Ось, і такім чынам Анджэй Дуда знайшоў сабе месца. Па шчырасці, вось калі маё асабістае меркаванне, да калі ласка. Ось, я не бачу ў гэтым нічога дрэннага. Тым больш, што іншыя прэзідэнты таксама вельмі часта, окей, яны не робяць сваіх падкастаў, але яны вельмі часта, як госці ў розных публіцыстычных перадачах, вось, вельмі часта каментуе і Александр Кваснеўскі, Браніслав Камаровскі, ён увесь час удзельнічаў у перадачы «Прэзідэнце і прэм'ер» у Пальсаце. Лех Валенса ўвогуле жыве сваім жыццём, скажам так, гэта вельмі цікавы чалавек. Таму, скажу так, нічога дрэннага ў гэтым няма. Калі ласачка, хай будзе. Адзінае што, гэта ў чарговы раз падымае пытанне, ці не варта разглядзець такую магчымасць, каб нейкім чынам задзейнічаць былых прэзідэнтаў больш афіцыйна у палітычным жыцці. Тут меркаванні таксама ёсць розныя, бо заўсёды ёсць італьянская мадэль. Ось, бо ў Італіі былыя прэзідэнты, якія там, дарэчы, маюць значна меншую ролю, чым у Польшчы, так? Яны пасля сканчэння сваёй кадэнцыі становяцца пажыццёвымі сенатарамі. Ось. І, скажам так, вось іх аўтарытэт, прэзідэнцкі, маестат, скажам так, ён вось выкарыстоўваецца у законатворчай працы. Таксама я чуў меркаванне, што магчыма зрабіць так, каб былыя прэзідэнты станавіліся, напрыклад, членамі Конституцыйнага трыбуналу, ці яшчэ нешта такое. І вось да гэтага ў мяне ўжо стаўленне вельмі негатыўнае, бо я лічу, што былыя палітыкі не павінны быць суддзямі. Але разважыць нешта, канешне ж, можна. Толькі пару думак. Па-першае, Анджэй Дуда не першы прэзідэнт, які не спатрэбіць сваю партыю. Увогуле, наколькі я чытаў кнігу «Палац прэзідэнцкі» журналісткі Онету Дамінікі Дугуш, ну, гэта плюс-мінус лёс кожнага прэзідэнта, бо ён 10 лет па-за палітыкай. Другое, мне падаецца, што ўвогуле ідэя запрасіць Анджэя Дуду на канал Зера, весці сваю, ну, там, праграму, падкаст, проста серыю, там, відэа-рубрыку, мне падаецца, гэта топ, гэта супер. Канал Зера пачаўся менавіта з інтэрв'ю з Анджэем Дудай. І гэта ўвогуле топ. Ён сваім, мне падаецца, самыя яркія інтэрв'ю даваў менавіта каналу Зера. Таму для мяне гэтая супраца вельмі арганічная. Мне падаецца, што людзі, вельмі асабістае меркаванне зараз, якія думаюць, што гэта не статус Анджэя Дуды, проста чамусьці дагэтуль не ўспрываюць канал Зера як вялікая медыа. А гэта не проста YouTube-канал, як пра гэта пісалі некаторыя медыа, нават беларускія, я сачыў. Ну, гэта сапраўдная вялікая медыа, якой збірае мільёны. Вельмі вялікая медыа. Вельмі. Ну, то бок, гэта туды прыходзяць топ-палітыкі. Вельмі аднабокая, але вельмі вялікая. Ну, а дзе разнабокія? Давай так. Мы стараемся быць, скажем так, я магу шчыра даць звездзюлей і аднаму боку прытычнай сцэны і другому. Ну, карацей, то бок мне падаецца, што ў рэальнасці тут больш сэнсу і больш крутасці ў гэтай падзеі, чым чамусьці падаецца вось пэўнай колькасці людзей. Але гэта нармальна. Окей, гэта быў выпуск падкаста «Зроблена ў Польшчы». Нагадаю, што вы можете падтрымаць нас праз Buy Me Coffee і Patreon, і мы будзем вельмі удзячныя за гэтую падтрымку. Падкаст гэты, мы вось гэтымі ручкамі маімі Кірыла і нашай каманды ствараем менавіта дзякуючы вашай падтрымцы. Таму гэта вельмі важна. І мы будзем на вашыя грошы рабіць актуальныя відэа і развіваць новыя рубрыкі. Там далучайцеся да каманды людзей, якія падтрымліваюць падкаст. І да сустрэчы праз тыдзень. Дзякуй, што былі сёння з намі, і сустрэнемся ў наступную сераду. Пакуль.